Служба айчыне, як кажа старшыня аблвыканкама Іван Крупко, гэта не толькі абарона грамадзян і ахова іх спакою. Гэта яшчэ і штодзённая праца кожнага сельсавета на карысць роднай зямлі. Менавіта таму ганаровае званне ў намінацыі «Служу айчыне» сёлета прысуджана Ганне Сянько. Старшыня Колкаўскага сельвыканкама Петрыкаўскага района вядомая як прынцыповы, працавіты і высокакваліфікаваны кіраўнік. Дзякуючы свайму багатаму гаспадарчаму вопыту, хутка вырашае любыя задачы. Это очень высокая награда. Это не только мой труд, это и труд людей, которые стоят вместе с нами. Это работа наших депутатов, руководителей учреждений. Все вот вместилось в эту награду, за что я им очень благодарна. И ответственно, очень почетно. Я очень тронута, что так высоко оценили мой труд. Адзін з лаўрэатаў намінацыі кіраўнік па выніках работы за 2025 Ігор Кірыня, галоўны ўрач Брахінскай раённай бальніцы. Пад яго кіраўніцтвам у медустанове з'явілася новае высокатэхналагічнае абсталяванне, а сама установа занесена на республиканскую и областную дошки гонору. Это заслуга прежде всего нашего коллектива за то, что мы выполняем ту социальную политику, которая сегодня в нашей стране по сохранению и укреплению здоровья наших граждан. Мы на самом деле стараемся дойти до каждого человека, мы стараемся людям нести здоровье, потому что здоровье – это самое дорогое, что у них есть. Адным з лідараў года аб'яўлена Наталья Мамрукова, намеснік старшыні Гомельскай абласной арганізацыі рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Сваёй галоўнай задачай яна бачыць росквіт нашай краіны і рэгіёна. Маштабныя іміджавыя праекты і велізарны аўтарытэт сярод жыхароў вобласці дапамагаюць ёй у дасягненні пастаўленых мэтаў. Я работаю не за награду, а я люблю работать с людьми, с молодежью. И для меня каждый мой проект – это частичка меня. И как говорил наш президент, и я с этим тоже согласна, что не только время выбрала нас, но и время конкретных дел. Я подхожу к каждому делу ответственно. Ответственно, предвидя, какой будет результат. Ну и результат, чтобы потом в дальнейшем работал на результат. Кожны, хто сёння падняўся на сцэну, заслужыў узнагароду сваёй працай і імкненнем зрабіць наш рэгіён лепшым і прыгажэйшым. Старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко адзначае, уручаць узнагароды ў Дзень незалежнасці вельмі сімвалічна. Гэта шчырая удзячнасць людзям, на якіх трымаецца наша родная зямля. Здесь люди разных профессий, от руководителя до специалистов. И действительно, это не какой-то промежуток работы, вычленен там за полгода, за год. Это вся его деятельность человека в той или иной профессии, посвящена тому или иному делу. Подводятся итоги, работает серьезная, тщательная комиссия, потому что номинантов очень много, более 150 человек. И сегодня вот 23 номинанта, вручена премия года, человек года Гомельщины. Поэтому с каждым годом она набирает обороты. И именно в этот день, где мы подчеркиваем развитие нашей Гомельщины, нашей страны, мы награждаем самых заслуженных людей Гомельщины. Поэтому сегодня все получили свои награды, все высокого уровня и очень заслуженные люди нашей Гомельщины. Ушанаванне людзей года ў Гомельскай вобласці праводзіцца ўжо амаль 2 дзесяцігоддзі. Ганаровае званне прысвойваецца за высокія дасягненні ў рабоце, творчы падыход у прафесійнай і грамадскай дзейнасці. Михаил Синицын, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».